Польская тэлевізія прадстаўляе фільм з серыі «Падарожжы Цюхці поўнае прыгодаў». Кульпоны кохаю по друзе, далекі і цаўкем не дузе, а жавы да добры прыгоды, отдадзю остатні выгоды. Dlatego w podróż wyruszamy i was także zabieramy. Jajolotem, kulpolotem, żabolotem, śmiecholotem. Uwaga, wszyscy wsiadać! 3, 2, 1, start! Страчаны город Інкаў. Трэба пайсці за пакупкамі, памідоры скончыліся. Зараз прыземлімся. Мы над Перу. Адкуль ведаеш? Глядзі, гэта Мачу-Пікчу, старажытны горад інкаў. Інкі жылі тут некалькі сот гадоў таму. Пазней Мачу-Пікчу пуставала, адкрылі яго на пачатку 20-го стагоддзя. Я б хацела адкрыць нейкі горад. Зямля хавае ў сабе шмат таямніцаў. Тут ты можаш купіць памідоры і памідоры, і салодкі перац, і бульбу. Усё гэта паходзіць з паўднёвай Амерыкі. Трэба купіць індзейскую рэч на памяць. Гэта сапраўдная кіпу, шнуркі, на якіх старажытныя інкі запісвалі інфармацыю. Гэта нагадвае стары жабін каляндар. Нашы продкі завязвалі вузялкі на аеры. Ёй, я разумею, што тут напісана. Хіба на вузелкавана. Чухця, гэта інфармацыя пра стары горад інкаў. Ён павінен знаходзіцца ля трэці дачкі маці ракі. Зразумела, ля трэцяга прытоку вялікай ракі. Ёй, мы сапраўды адкрыем страчаны горад. Я шукальнік чорны індыяна. Я магу вам дапамагчы знайсці горад інкаў. Толькі што азначаюць вузялкі? Дзякуй, мы самі даму рады. Ой, не думаю. Уцякайма, не падабаецца мне гэты чорны індыяна. Ты ўяўляеш сабе, гэта найвышэй пракладзеная чыгунка. Яе збудаваў Эрнест Маліноўскі. Аёечкі, маці рака і яе тры дачкі. Мы ўжо блізка мэты. Мы вас таксама можам навучыць прыгожай мелодыі. Па крысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі, гульні ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі спяці. Яшчэ паглядзім, хто адкрые горад інкаў. Гэта кондары, найбуйнейшыя лятучыя птушкі. Сапраўды, не малыя, сапраўды. Сядай. Ну і на табе. Чухця, глядзі. Мы адкрылі горад! Згублены горад інкаў! Прывітанне, прышэльцы з далёкіх краінаў. Добры дзень! Можа, вы старажытны інка? Я, нашчадак інкаў, жыву ў самоце ў старадаўным горадзе Тікінако. Вы станеце зоркай! Сюды прыедзе тэлевізія навукоўцы! Ён чаго? Не рады ці што? Гэй, спадар індзеец! Калі вы не хочаце, мы нікому не скажам пра горад Тікінако. Дзякую. Я адкрыў горад, згублены горад інкаў. Скарбы, слава, золата, я буду багаты і вядомы. Нельга ўваходзіць на храм Бога Сонца. А што мне да твайго Бога Сонца?
Ай-яй-яй, что это? Землятрус? Я не хочу. Ой-ой-ой. Где я знаходжуся? Як меня звать? Чух-ча, вертаемся. Мы нікому не раскажам пра горад Тікінако. Шчаслівага падарожжа, Бог сонца павядзе вас. У сапраўднасці я механік. А чё я сапраўды так? А завуць мяне Тюхця Монікаўскі. Гатова? Прыемнага палёту! Да пабачэння!